темных сил. Приди, одвечный царь царов, как зволить нас от Кагай дано, поднять с грохотой глыбини, состаться с нами во все дни. Приди, приди, Иммануил, спал свой народ от темных сил. Приди, крыница ласку сих, светло от вечных магар людских. Хай темра больше не вернется, холода скончится. Приди, приди, Иммануил, спал свой народ от темных сил. Приди, небесное светло, в твоих променях снег несло, твою премудрость даст познать и вечно удобит рыбать. Приди, приди, Иммануил, спал свой народ от темных сил. Приди, приди, Иммануил, ратуй народ, что все схопил, что на выгнании слез ильи, покуль ратунок Бог спашли. Приди, приди, Иммануил, спал свой народ от темных сил. Приди, одвечный царь царов, как зволить нас от Кагай дано, поднять с грохотой глыбини, состаться с нами во все дни. Приди, приди, Иммануил, спал свой народ от темных сил. Приди, крыница ласку сих, светло от вечных магар людских. Хай темра больше не берегется, холода скончится. Приди, приди, Иммануил, спал свой народ от темных сил. Приди, небесное светло, в твоих променях снег несло, твою премудрость дай спознать и вечно удобит рыбать. Приди, приди, Иммануил, спал свой народ от темных сил.
Святого Твоего. Приди, мы Тебе чекаем. Приди, так як нового дня світло, кличем приди, і нехай буде радость Духа Святого Твоего. Приди, мы Тебе чекаем. Приди, так як нового дня світло, кличем приди, і нехай буде радость Духа Святого Твоего. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Дорогі брати і сестри, подчас этой святой мши молимся интенцией мши. Просим здоровья Божої ласки, опеки Найсвятейшей Панны Марии для Марии з нагоди дня її народження. Перепросим Бога за наши грехи, как мы с чистым сердцем могли сложить эту Найсвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми думкою, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую заусёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Усемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Молимся, всемогутный милосердный Боже, учини земные клопоты, не перешкоджали нашему имкнению исти нас устрач Твоему Сыну, а дар небесной мудрости нехай приведе нас до едности с Христом нашим Збавцем, и яки с Тобою живей володарицу едности Духа Святого, Бог праз все веки вечные. Амин. Читання книги пророка Баруха. «Скинь, Єрусалим, вопратку свайго смутку и недолі, и опраніся ў прыгажосць славы, дадзеную табе навеки от Бога. Ахініся плашчом справядлівасці Божай, ускладзі на галаву дыядэму славы спрадвечнага, бо Бог покажа твою прыгажосць усяму, што ёсць под небом. Імя Твое у Бога навеки будзе названа, мир справядлівасці і слава побожнасці. Узніміся, Єрусалим, і стань на вышыні, паглядзі на ўсход, і ўбач дзяцей твоих, собраных словом святого, от узыходу солнца аж до захаду, якія радуюцца таму, што Бог успомніў пра іх. Яны выйшлі ад цябе пешшу, гнаныя ворагамі, а Бог прывядзе іх да цябе, несучы іх у славе, як на каралеўскім троне. Бо вырашыў Бог панізіць кожную высокую гару і пагоркі адвечныя, засыпаць даліны, зраўняць іх з зямлёю, каб Ізраіль мог бяспечна крочыць у хвале Пана, каб лясы і кожнае пахучае дрэва давалі цень Ізраілю на Божы загад. Бог будзе з радасцю весці Ізраіль да святла славы сваёй, а з милосерднасцю і справядлівасцю, якія яму належаць. Это Слово Божие.
Читання послання святого апостола Павла до Філіп'янаў. Браты, заўсёды кожную малітву за ўсіх вас з радасцю ўзношу за ваш удзел у вяшчэнні Евангелія з першага дня аж дагэтуль. Упэўнены, што той, хто пачаў у вас добрую справу, закончыць яе да дня Езуса Хрыста. Бог мой сведка, што я люблю усіх вас любоўю Езуса Хрыста, і малюся за тое, каб любоў вашая яшчэ больш узрастала ў пазнанні і ва ўсякім адчуванні, каб вы пазнавалі лепшае, каб вы былі справядлівымі і беззаганнымі ў дзень Хрыста, напоўненымі пладамі справядлівасці праз Езуса Хрыста на славу і хвалу Божую. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Потрактуйте дорогу Пану, равняйте стежки Ему, и кожное тело убачить Божие избавление. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія паводле Луки. У 15-й год панавання Тиберія Цезара, калі Понцій Пілат панаваў у Юдэі, а Ірад быў тэтрархам у Галілеі, Філіп, брат ягоны, тэтрархам у Ітурэі і Траханіцкім краі, а Лізанія тэтрархам у Абіленах. Пры першасвятарах Анне і Каяфе было скіравана Слова Божае да Яна, сына Захарыі, у пустыні. І ён абходзіў усе ваколіцы Ярдана і прапаведаваў хрост пакаяння для адпушчэння грахоў, як напісана ў кнізе прамоў прарока Ісаі. Голас таго, хто кліча ў пустыні: «Падрыхтуйце дарогу Пану, раўняйце сцежкі Яму». Кожная даліна узвысіцца, кожная гара і пагорак панізяцца, і выбоістыя дарогі стануць раўнінай, і ланцугі гор далінаю, і убачыць кожнае цела Божае збаўленне. Гэта Слова Пана. Сядьте, калі ласка, дарагія браты і сёстры. Сёння 8 числа мы звычайна у літургічным календары касцёла каталіцкага святкуем вялікую урачыстасць беззаганнага зачацця Найсвяцейшай Панны Марыі. Але сёння таксама і другая нядзеля Адвенту. Мы павінны памятаць, што заўсёды нядзеля з'яўляецца днём Пана, днём Хрыста. Чаму днём Хрыста? У гэты дзень уваскрос Христос. Поэтому кожную нядзелю мы собираемся, каб адзначаць памятку у воскресении Иисуса Христа. То есть мы удзельнічаем у святой мшы, у ахвяры Иисуса Христа. Поэтому недзеля для нас ёсць святы дзень. Як калісьці быў святы дзень, субота для габрэяў, а Пан Бог у сваіх прыказаннях ясна сказаў: «Помні дзень святы святкаваць». Ён устаноўлівае гэты дзень для чалавека, каб чалавек мог жыць, каб чалавек жыў дастойна на зямлі. Для хрысціян гэты святы дзень, гэтым святым днём стала нядзеля. Поэтому я яшчэ раз хочу папярэдзіць, што нядзеля заўсёды мае першынство як дзень Пана. Усе святы, якія мы адзначаем у гонар Бога Найвышэйшага і трох асобаў боскіх, мы не можам замяніць іншым святам, абсалютна. Мы можам толькі там где-то нейкую асаблівую урачыстасць, успамін перанесці на нядзелю
выключна, але звычайна для ўсяго касцёла альбо тое ці іншае свята, калі адзначаецца ў нядзелі, яго няма, калі свята вялікае і мае асаблівасць у гісторыі збавення, то гэтае свята пераносіцца на найбліжэйшы дзень. Напрыклад, як звеставанне вельмі часам пападае у вялікі тыдзень, яно не можа быць у вялікім тыдні. Вялікі тыдзень мае сваю літургію, і пагэтаму пераносіцца аж за тыдзень пасля пасхальнага тыдня. Звычайна. Ну, але свята беззаганнага зачацця Найсвяцейшай Панны Марыі мы будзем адзначаць заўтра, 9 числа. І гэта свята абавязкова, і абавязковы ўдзел у святой імшы. Мы пастараемся у гэты дзень па меры нашай магчымасці прыйсці на святую імшу, это значыць па меры магчымасці. Хіба хто працуе і не можа звольніцца з працы на гэтую хвіліну з рана чи вечарам, бо тут святая імша будзе у 9 гадзін раніцы і 18:20 вечера або 17:00 будзе імша у Новом Свержне, поэтому я физически не успею доехать на 18:00, где-то 18:15, 18:20. Напевно, хтось прийде посповідатися, поэтому таким чином свята беззаганне зачаття Найсвятейшей Панны урочистість это відбудеться завтра у нас, згодно нашого календара. Што тычыць таксама і сённяшняга дня, і свята, тут паўстае вобраз Найсвяцейшай Панны Марыі. Я бы хацеў бы сёння, можа завтра хто не можа быць, каб нейкім чынам зазначыць у нас гэты вобраз у сабе. Ксёндз Кірыл вядзе ў многіх падрыхтоўку да сакрамента бежмавання, канфірмацыі. І ёсць там такі невялікі раздзел, такі называецца пра Маці Божую. Там невялічкі, всяго некалькі пунктаў, што тычыцца гэтага раздзела, але гэтыя пункты вельмі важныя. Бо ў гэтых 3 пунктах знаходзяцца 3 вялікія догмы, што тычыць Найсвяцейшай Панны Марыі. Што значыць догма? Вы добра ведаеце, што догма – гэта праўда веры. То есть у праўду, якую мы павінны верыць, без сумнення павінны верыць. То есть гэта праўда, зацверджаная касцёлам, афіцыяльна касцёлам выказаная, і не можа быць нікім, і кажуць, адмоўлена гэта праўда у гэтай праўдзе. Гэтыя праўды адносяцца да, што тычыцца да Найсвяцейшай Панны Марыі. Распачынаючы гэты раздзел пра Матку Божу ў катэхізме касцёла, у нас есть катэхізм для абежмаваных, ён распачынаецца біблійнымі уводзінамі. «Не бойся, Марыя, бо знайшла ты ласку ў Пана. Вось зачнеш ва ўлоні сваім і народзіш сына, і дасі яму імя Езус». Мы бачым вось гэта першы пункт, такі, калі мы сустракаем імя Найсвяцейшай Панны Марыі, але перад гэтым, калі анёл спатыкае Матку Божую, ён дае ёй імя, другое, імя ад Бога. Гэтае імя называецца, гучыць так, поўная ласкі. Вітай, поўная ласкі. Такое імя Марыі ад Бога. То есть поўная ласкі, поўная Божай міласэрнасці, поўная Божай ласкі. Ад цябе таксама, як і, бо ты поўная ласкі Божай, ад цябе зыходзіць таксама Божая ласка. І што вось азначае сцвярджэнне Марыі, Марыя Божая Маці? Што азначае гэтае сцвярджэнне? Гэтае сцвярджэнне азначае, што яна з'яўляецца Маці Божага Сына, які, будучы Богам, прыняў ад яе чалавечую натуру, прыроду. То есть, поэтому мы называем Марыю Божай Маці, Богородица, так? І гэта праўда, якая ў хрысціянскім свеце ад 4 стагоддзя, ад Эфескага сабору, у 4 стагоддзі, гэта аддаўна, бо гэта праўда цесна звязана з боскай прыродай Езуса Хрыста, што Езус Христус сапраўдны Бог і сапраўдны чалавек. Які чалавечую натуру прыняў з Дзевы Марыі. Мы
вызнаем, калі нашу веру, мы говорим веру в адзінага Бога, які прыняў цела з Панны Марыі і стаўся чалавекам. Бачым, і стаўся чалавекам. Слова Божие, Сын Божий. Поэтому гэта ось такая праўда. І другая праўда, што азначае словы Марыя без граху першароднага зачатая. І вось менавіта гэта свята мы азначаем. Гэта значыць, што Марыя з моманту зачацця была поўнасцю захаваная ад першароднага граху і засталася вольнай ад усялякага асабістага граху на працягу ўсяго свайго жыцця. Так вучыць катэхізіс касцёла каталіцкага нас. Вось, была вольная ад першароднага граху і засталася вольнай ад усялякага асабістага граху на працягу ўсяго свайго жыцця. Напэўна, калі я чытаю, гэта мне заўсёды пранікае думка, ці разумеем. Ну ладно, як ксёндз мяне столькі вучылі, я троху Ферштейны, кажуць, разумею гэта ўсё. Але пытанне к вам таксама, чи мы разумеем, чи мы помнім это ўсё. Это павінны праходзіць, калі вучым катэхізм, калі толькі вучым, некаторыя ўжо прынялі сакрамент бежмавання, чи разумеюць, што такое першародны грэх, адкуль ён узяўся, гэты грэх. Напэўна, разумееце гэта, бо чытаеце Святое Пісанне. Вы, напэўна, чыталі Біблію, пачатак Бібліі, першую кнігу, дзе напісана, як Пан Бог стварыў чалавека. Пан Бог стварыў таксама дапамогу для чалавека жанчына, як выйшла ў грэх, непаслушэнства перад Панам Богам. І потом бачым, што сталася паследствамі гэтага граха, што чалавек быў выгнаны з неба, з прабывання блізка Пана Бога, і павінен несці пакуты. Гэты грэх называецца першых нашых бацькоў, першародных, першых радзіцелей, да? Першародны. І толькі Христос сваёй моцаю даў сілу, што гэты першародны грэх можа быць знесены. А якою сілаю гэты грэх можа быць знесены? Сілай святога Хроста. Хто паверыць і ахрысціцца, той будзе збаўлены. Это вялікая гісторыя першароднага граха і чалавека, які ішоў да Бога, увесь стары запавет. Гэта падарожжа нашай веры, дарагія браты і сёстры, падарожжа веры чалавека ад той хвіліны, калі чалавек адышоў ад Бога і калі вярнуўся праз Хрыста да Пана Бога. Падарожжа нашай веры. Далей бачым, што толькі мы разумець павінны вельмі добра, паважаныя, што толькі хростам удаляецца гэты грэх першародны. А гэта не значыць, што чалавек пахрысціўся, удаліўся грэх, і ўжо ўсё, і дастаткова яго, ён ужо збаўлены. Не. Чалавек напаўняецца Божай ласкай, але збаўленне дасягаецца і праз веру, і праз добрыя ўчынкі. Далей мы маем магчымасць атрымаць сакраменты Божыя, якія дае для нас касцёл, які Христос пакінуў для нас ужо пасля сакраменту хросту, і споведь, і найсвяцейшы сакрамент. Гэта ўся Божая ласка, і тое ж бежмаванне, сакрамент Духа Святога. Мы памятаем, які так неабходны для кожнага чалавека. Памятаем з дзеянняў святых апосталаў, калі апосталы прыйшлі ў некаторыя месцы, дзе ўжо былі хрысціяне, і з хрысціяне спаткалі вучняў Яна. Яны сказалі, які хрост вы прынялі, Янаў, а вы яшчэ не ведаеце Духа Святога. Яны маліліся над імі, і на іх сышоў Дух Святы. Бачым, яны іх не перахрышчвалі, але маліліся над імі, на іх сышоў Дух Святы. Малітва апосталаў. Біскуп з'яўляецца намеснікам апостала, поэтому мы заклікаем, просім біскупа, каб маліўся над намі і каб Дух Святы на нас сышоў. Паважаныя, вось гэта малітва і сакрамент бежмавання, гэта як бы пачатак таго, што чалавек усвядомлівае сваю веру і мужна вызнае сваю веру. Дзеля гэтага існуе сакрамент бежмавання. Поэтому мы пазнаем, паглыбляем веру, бо бывае, да веры мы даходзім, часамі мы думаем, вось як нешта ўсё наіўна, асабліва з моладасці чалавек, нешта не тое, нешта не тое. І чалавек не хоча прынимаць таго,
Паважаныя, заўсёды да веры падыходзім з пакораю, схіляючы голову. Чаму з пакораю? Бо калі ты зараз не разумееш, прыйдзе хвіліна, калі ты вымаліш вялікае святло Духа Святога, і ты зразумееш толькі тое, што калісьці не разумеў. Бо калі бывае чалавек, не разумею, адразу начинае, і кажуць, выбачце, што так скажу, падскакаць, не разумею, ой, не пайду да касцёла, а там не гэтак, вот не буду, бо не разумею, бо нема чу сэнса. Асабліва маладыя людзі, знаеце, яны заўсёды думаюць, што вось зараз у них тут, яны тут усё знаюць, больш, чым пан Бог знаюць, усё больш, чым бацькі, гэта 100% больш, чым бацькі. І вперед, і думаюць, а потом ходзяць апушчаным, оказывается, было гэта не так, оказывается, было не гэтак, оказывается, я памыляўся, оказывается, як. Поэтому у веры, перад тым, як прымаць нейкае рашэнне, каб адрачыся ад веры, трэба прайсці вось гэтую цемнату такую, так званую, супярэчнасць, якая будзе, якая баліць, якая ёсць унутры нас, супярэчнасць таму так, а чаму не так. Трэба прайсці праз гэтую цемнату ў пакоры перад Богам, а затым з'явіцца святло. У пэўную хвіліну гэтае святло такім бліскучым промыкам пранікае галаву чалавека, у мысль чалавека, сэрца чалавека, і чалавеку адкрываецца і ўсё думае, а Пане Божа, а я гэта не разумеў, а чаму я гэта не разумеў. Вельмі цікава, дарагія браты і сёстры, асабліва учора такую прачытаў цікавую рэч, бывае і дзесьці там можна і ў інтэрнэце прачытаць інтарэсную рэч. Вось, калі мы знаем, што ў Хрыста былі апосталы, сярод быў іх Юда, і мы можам сказаць, чаму мы не павінны вінаваціць святога Яна апостала, што ён не адышоў ад Хрыста па прычыне Юда. Ён жа ж не адышоў, бо бывае так, вось нешта здарылася так, бо нехта не падабаецца мне ў касцёле, поэтому я так у сторону іду. А паглядзіце, дарагія браты і сёстры, апосталы другія, яны заўсёды былі пры Хрысце, а першыя векі хрысціянства, сколькі хрысціянаў забівалі па розных прычынаў, яны не адыходзілі за тое, што людзі, бывае, адракаліся ад Хрыста, даже велькі адракаліся, даже біскупы адракаліся ад Хрыста, даже ўсе адракаліся, не кожны чалавек вытрывае выпрабаванні, адбывае такое, але ж мы гэта ведаем, што гэта людзі. Заўсёды помніце, ніколі мы не трацім веры з нейкай прычыны, ці той, ці што нам нешта не падабаецца, але перажываем гэта ў цемнаце, аж заблысне, аж заяснее святло, паважанае. Гэта вельмі важна. Напрыклад, нават вот заўтрашняе свята. Я вам дам свой такі маленькі прымер. Аднойчы, даўным-даўно, то есть заўтрашняе свята Маткі Божай, альбо сённяшняе свята, есть на працягу гэтага свята такая гадзіна святая, гадзіна ласкі. Ад 12 до 13 гадзін трэба маліцца, і як Матка Божа у аб'яўленні в адным такім невялічкім мястэчку Монте-Кьяры у Італіі. Это такой невялікі гарадок, і там побач аб'явілася Матка Божа, яна аб'явілася там адной такой жанчыне, сказала, хто будзе маліцца ў гэтую хвіліну, ў гэты час. У гэты час як бы неба прыбліжаецца да зямлі, образна мы говорим неба, то есть Бог збліжаецца да чалавека, як сказала, на выцягнутую руку, і мы можам выпрасіць ласк, мы можам у гэтую хвіліну выпрасіць навяртанне часамі грэшнікаў такіх затвярдзялых, цвёрдых, як граніт, каб Бог можа іхнія сэрцы парушыць, іхнія сэрцы змякчыць. Мы можам выпрасіць ласку да сябе. Заўтра мы можам памаліцца ад 12 до 13 у гэтых розных інтэнцыях, рознымі малітвамі, засяродзіцца на малітве. Мы можам выпрасіць для сябе ласку нейкую, бо нехта, можа, кожны з нас памыляецца ў жыцці, можа, нешта не так робіць. Мы можам для сябе нейкую ласку выпрасіць. Але трэба, дарагія браты і сёстры, гэта ўчыніць. Матка Божа абяцае, калісьці так судьба, так лёс склаўся, што ў 94-5 годзе
Я вельмі часта бываў у гэтым месцы, як вучыўся ў Італіі. Вельмі часта. Але ніколі не задумаўся пра вось гэтыя ласкі Божы, якія Пан Бог скіляе там для чалавецтва. А там у аб'яўленнях аж 1947 года Матка Божа прасіла не толькі маліцца эту ласку, але асаблівым чынам маліцца за святароў, асабліва за тых святароў, якія зыходзяць са святарства, а якія таксама яшчэ і выступаюць супраць касцёла. Такое бывае, такое здараецца. Матка Божа прасіла маліцца вось гэтую жанчыну, каб арганізавала гэтую малітву, але ніхто яе не слухаў, і што мала не слухае, аб'явілі яе ненармальнай. І до 2014 года нават да гэтай справы ніхто не падыходзіў. Памятаю, туды ішоў пешка, даязджаў да гэтага горада, а далей пешка ішоў некалькі кіламетраў, каб дайсці да таго месца аб'яўлення. Я там сустракаўся з пэўнай групай, якой прыязджалі, я адпраўляў ім святую імшу. Можна было там маліцца на тым месцы, але так, якое там месца было, знаеце, вось, есть цяпліцы з полікарбаната, так, вось там нейкая вялікая такая, я говорю, такое, з полікарбаната зробленая такая цяпліца, як бы такая вялізная, ну, можа, як наш касцёл, так. Это, вот і ўсё гэта месца, это сёння вялікі санктуарыум, які мае значэнне. Але толькі цяпер мне дашло, што Матка Божа хацела тады, што хацела ад нас, і ад гэтай гадзіны ласкі, вось толькі ў гэтых днях, 30 гадоў прайшло, бывае, столькі гадоў чалавеку трэба, каб прайшло, каб чалавек дарос да той ці іншай жыццёвай сітуацыі. Пагэтаму заўсёды вера для нас вельмі важна. І калі мы часамі слухаем нейкія праўды веры, вось сёння, што я гавару, што Маці Божая, што гавару, што без граху першароднага зачата. Уже з тых першых вякоў даказалі, што гэта сапраўды так, але чалавек заўсёды сомневаецца. Пагэтаму, каб усё, што Божае, мы прымаем з пакораю, схіліўшы галаву, бо гэта Божае. Як кажуць, так трэба, часамі трэба сказаць. І мы не павінны даказваць, вот так трэба. А жыццё само дакажа табе, што гэта сапраўды так трэба. І на гэтым асноўваюцца праўды веры. Пагэтаму, паважаныя, трэці пункт такі. Найсвяцейшую, чаму мы ушаноўваем Найсвяцейшую Маці? Найсвяцейшую Маці мы ушаноўваем, бо яна Маці Бога Езуса Хрыста, беззаганна зачатая, у неба ўзятая з душой і целай да неба. Паважаныя, неба ўзятая, гэта таксама адна з апошніх догмаў, якая была выдадзена ў 50-х гадах мінулага стагоддзя, што тычыць Найсвяцейшай Панны Марыі. У нас ёсць такі цудоўны абраз налібокскай Мадонны. Знаеце, гэты абраз, як вы ведаеце, калісьці да 43-го года знаходзіўся у старадаўнім касцёле ў Налібоках. Калі касцёл згарэў, як яго ўратавалі людзі, хіба гэта застанецца гісторыя і таямніца гісторыі. То есть это ён настолькі велькі, это абраз, ён 3 метра 40 сантиметраў, а яшчэ плюс ззаді гэтага абраза была такая цяжкая дошка дубовая, на ёсць якой большых 200 гадоў этой дошцы. І як яго цягнуць? І ён апынуўся у дзеревной, у капліцы, на могілках. Як ён, калі мы яго там знайшлі, гэты абраз, я думаў, што ён можа з дзеревной, з касцёла, калі адрэстаўравалі, але калі паглядзелі на гісторыю гэтага касцёла, мы не нашлі такога абраза ў дзеревной. І выпадкова, я думаю, ну як ён можа быць у Налібоках? Так, пад гэтым тытулам там быў касцёл, але як? Ён жа згарэў. Ён жа згарэў. Я усе касцёлы навокал пераглядзеў дакументацыю старадаўнюю. Нідзе не было такога абраза. Толькі ў Налібоках у касцёле быў такі абраз. І па форме, па этаму, паглядзіце, якая вялікая таямніца. На гэтым абразе знаходзіцца Матка Божая ў неба ўзятая, знаходзіцца паміж неба і зямлёю. Хвіліна ў неба ўзяцця яе, яна як бы нясе зямное да неба, яна нясе ўсе нашыя просьбы да неба, і анёлы разам з ёю. Вось гэта вялікая таямніца. Чаму нам вось не Матку Найсвяцейшую не выпрасіць гэтыя ласкі для нас? Яна заносіць гэтыя ласкі, калі ласка,
Калі ласка, звяртаемся, яна, напэўна, нам дапаможа. Нема такога, чтобы яна не дапамагла. Поэтому, дорогие браты и сестры, дзень такі. І мы верым, гэта праўда нашай веры. Я хацеў бы вам гэта усвядоміць і усвядоміць яшчэ раз сабе, дорогие браты и сестры, што ёсць вера, якая вельмі нам патрэбная, каб быць не толькі людзьмі, каб жыць на этой зямлі, але каб быць збаўлены, каб прабываць вечна з Богом. Дзеля гэтага мы жывём, дзеля гэтага мы пахрысціліся, дзеля гэтага мы спавядаемся, дзеля гэтага мы прымаем камунію святую, дзеля гэтага мы прыходзім у касцёл, каб быць як людзі. І нехай Пан Бог нам у гэтым благаслаўляе. Амен. Вызнаем нашу веру в адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля, Дзеля нас, людей, дзеля наших исполнений, сошел с неба и вселился от Духа Святого, стеем Марии, и стався человек, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похован, и на третий день и взошел на небо, сидеть праворучайся, но придет Павел, судить живых и мертвых, якого даст не будет конца, веру Духа Святого, Пана и Животворца, який з Отца и Сына походит, якому разом с Отцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовляв праз пророк. Веру в один и святый католицкий апостольский костел вызнаю один прост для пущения грехов и чекаю воскрешения померу и життя вечного в будущем свете. Чекаючи прийстя нашого Збавці Єсуса Христа, просим Бога об милосердности для всіх людей. Молімся за усіх, хто належить до супольності Святого Костьола, каб яны охотно слухали Божие Слово і виконували його. Тебе просим. Слухай нас, Пане. Молимся за Святого Отца, каб яго апостольские подорожжи наближали человечество до Бога и єднали усі народи одной братней любов'ю. Тебе просим. Молимся за тих, хто одвернувся від Бога, каб яны открыли свое сердце на Божию ласку. Тебе просим. Молимся за бацькоў, настаўнікаў, выхавацеляў, каб яны указывали своим выхаванцам праўдзівую дорогу жыцця и вели их до Христа. Тебе просим. Молимся за усіх дзяцей, каб их право на жыццё было признано усімі людьми. Тебе просим. Молимся за нас, тут собраных, каб мы заўсёды ішлі шляхам верности Божьим заповедям. Тебе просим. Слухай нас, Пане. Прошу Бога всемогутного здоровья, Божьей ласки, опеки на Святейшей Панны Марии для Марии с нагоды дня народжения. Тебе просим. Слухай нас. Прошу Матку Наисвятейшую своей ласкавой милосердности выпросить своего Сына Иисуса Христа, Святло Духа Святлого для тых людей, от кого залежит спынение воинов. Тебе просим. Слухай нас, Пане. Нехай Пан Бог дасть силы моцу людям, які терпять несправедливость, терпять, особливо несправедливо осуджених, святароў несправедливо осуджених. Нехай вытрываюць гэтыя ўсе цярпенні, нехай Матка Наисвятейшая дасть им належнае суцяшэнне. Тебе просим.
Я дзякую Богу за ўсіх нашых ахвярадаўцаў. Дзякую асаблівым чынам за ўсіх, хто прыходзіў дапамагаць нам на раскопкі, там, на наш стары касцёл. Я сапраўды вялікае дзякую, я так часамі пазіраю, як мы шмат зрабілі за гэты час. Неяк выдавалася, што няма нічога, што ёсць многа праблемаў, што невядома як, што рабіць, з чаго начаць. І вось то гэта прыходзілі адны, а гэта немагчыма, прыходзілі другія, гэта немагчыма. А неяк самі паціхоньку мы парафіі распачалі гэтыя ўсе справы, самі рабілі гэтыя заліванне бетонам, дзе пашло, ну я лічыў, хоць троху прыблізна каля 60 кубоў бетона пашло. Та столькі пашло бетона, выдавалася, што мы амаль нічога не зрабілі там, чуть-чуть толькі, але мы зрабілі вялікую справу, мы вярнулі гісторыю, мы вярнулі памяць нашых продкаў, якія тут жылі, вярнулі іх да жыцця. Это, ну, я не знаю, каб усвядоміць усё, што мы, это мазгоў не хватит, што мы робім. Поэтому дзякую вам шчыра, хто прыходзіць, дапамагае. Вось, і буду вельмі ўдзячны, калі будзеце прыходзіць, там яшчэ трошачкі працы, пакуль яшчэ можна зрабіць, мы можам зрабіць, але мы ўжо асноўное зрабілі, уратавалі перад непагадзю, перад зімою, асноўное зрабілі. Няхай Бог благаслаўляе ўсіх. Дзякую вам шчырая і радасці апекі Божай, і апекі Маткі Божай, і заступніцтва нашага айца Фабіяна над кожным. Цябе просім. Просім Цябе, милосердный Боже, учини, каб усе людзі падрыхтавалі свае сэрцы для прыняцця таямніцы нараджэння Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць праз усе векі вечныя. Амен. Сядайце, калі ласка. Моліться, брати і сестри, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Всемогутный Боже, дозволю лагодить Тебе нашими покорными молитвами и ахвярами. А покольки не хапая заслугов наших, да поможи нам своей милосердной лаской, праз Христа Пана нашего. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору сердце. Снова зимы до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Он это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойче, всемогутны вечны Боже, праз Христа Пана нашага. І Он пры першым сваім прыйсці з пакорай прыняўшы цела, выканаў Твой спрадвечны наказ і нам адкрыў шлях да вечнага збаўлення. І Он ізноў прыйдзе ў зянні сваёй славы, каб даць нам абяцаныя дары, якіх мы ў чуванні з надзеяй чакаем. Таму з анёламі і арханёламі, з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу разам з імі, усклікаючы. Святых, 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 Он Бог усемогутный, не бойся
правды Божа, Ты святый и справедливо хвалить Тебе все Твое створение, бо про Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, действуя эмоции Духа Святого, Ты все оживляешь, освещаешь и неспинно сбираешь народ свой. Каба до сходу солнца и до заходу, скада в имени Твоему честую ахвяру. Тому в едности з усім костелом у перший день тидня, коли Иисус Христос воскрес. И спаслав на апостолов Духа Святого праз Христа, покорно молим Тебе, Пане. Освяти моцею Духа Твоего, гэтыя дары, якія мы принесли Тебе на ахвяру, каб сталіся яны телом и кров'ю Сына Твоего нашего Пана Иисуса Христа, які нам наказал здійснять гэтую таямницу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благословив, уламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вечэры узяў келіх і падзяку Табе складаючы, благословіў і падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Это великая таямница веры. Смерть Твою, Пане Иису, признаю Твое воскресение и чекаю Твоего престолу хвалы. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае воскресенне ў небаўшэсці, чакаючы другого прыйсця, з падзякай складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёй Твайго Сына, а напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш Найсвяцейшай Паннай Богородицей Марыі, са святым Юзафам і абраннікам, са святымі апостоламі Тваімі слаўнымі мученикамі, со святыми архангелами Михалом, Рафалом и Гавриэлем, святым Казимиром и благословленным айцом нашим Фабияном, и всеми святыми про заступництво, яких мы спадзяемся на Твою нястомную дапамогу. Просим Тебе, Пане, няхай гэтая ахвяра наша поеднання принесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкавым мацаваць у веры и любови костел Твой, які пилигримуе на землі со слугой Твоим папом нашим Францишком, біскупом нашим Йозефом, з усіми біскупами, усім духовенством і усім народом Тобою откупленным. Будь милостивый до просьбы этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою, о добрый Ойче, ласкаво з'єднай з собой усіх рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер, и усіх, кто власти Твоей дошел з этого свету, милостиво прими володарство Твое, где и мы спадзяемся быть, каб разом з імі заўсёды радавацца Твоей хвале праз Христа, Пана нашага, праз якого дурваеш свет усялякімі добротами. Праз Христа, с Христом і ў Христе, Табе, Боже Ойче, всемогутный в едности Духа Святого, уся пашана и хвала праз усе веки и вечные. Аминь. Бог так полюбил нас, что спаслал нам як Збавителя Своего одинородного Сына, тому осмеливаемся казать: Уйча наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе,
Молим Тебе, Пане, збав нас от усякого злого. Дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей. Каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от всяка неспокою. Чекали исполнения счастливой надеи. И пристя збавцы нашего Иисуса Христа. О Твоего владарства и моць, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Прощи мне, зважая на грехи наши, или на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей. А дарить его супокоем и едностью, и живешь и владаришь на веки вечные. Ам супокой Пана, нехай завсёды будет с вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с тобою и с духом Твоим, супокой с тобою, супокой с тобою. Баранко Божий, ягаки берешь на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранко Божий, ягаки берешь на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранко Божий, ягаки береш на себе грехи світу, одари нас упокоїм. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, каб Ты увійшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Поднимись в Иерусалиме, стань на вышине, бачь радость, какая приходит от Тебе от Бога Твоего. Противная хвала, могутность добрыня, владара, что створил всю світ, принесишь себе и остался для всех нас, таки малый, як гостий хлеб. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і приняси йому дар серця свого. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і приняси йому дар серця свого. Склонися перед ним, пред Господом твоим, а он поднимет тебе, даришь ты все отдай, он целком нас принял, кто на всего себя питает.
пагляді, який покорний Бог, і приняті йому дар серця свого. Погляді, який покорний Бог, погляді, який покорний Бог, погляді, який покорний Бог, і приняті йому дар серця свого. Тобі хорньолов зносить спів хвали, хвала Сину Божому. Тобі хорньолов зносить спів хвали, хвала Сину Божому. Алілюя, алілюя, алілюя. Слава і честь, алілюя, алілюя, алілюя. Слава і честь. Тобі хорньолов зносить спів хвали, хвала Сину Божому. Тобі хорньолов зносить спів хвали, хвала Сину Божому. Алілюя, алілюя, алілюя. Слава і честь, алілюя, алілюя, алілюя. Слава і честь. Молимся. Боже наш Отче, Ты, який кормишь нас посилкам духовным, покорно просим Тебе. Разу делу этой таємниці научи нас мудро ценить коштовности земные и любить коштовности вечные праз Христа Пана нашего. Амінь. Дорогие браты и сестры, хочу завтра узгадать, что у нас завтра урочистость беззаганного зачаття на Святейшей Панны Марии, свято обов'язковая, урочистость обов'язковая, это значит обов'язковая присутність на святой мши. І так само завтра не можна виконувати ніякої праці такої необов'язкової. Обов'язкова праця – це як ти ходиш на працю, завтра будній день так, у нашей державе, поэтому мы повинны, но мы працуем, у нас выхода нема. А вось дома, ну, коли есть такая магчимость, что-то не робить, например, то, коли ласка, я вас вельми прошу завтра такой працы специальной не виконувати. Вот, отложить на вторник, отложить на другие дни. Это что тычыць завтрашняга дня. Завтра імша будзе в 9:18, где-то 15:20 тут, и в 17:00 будет у Новом Свержні. Будет 3 святые імши. Калі ласка, запрашаю. Рараты у нас у 7 годин раніцы во ўторак, и у 7 годин раніцы у сераду, и у 9 годин раніцы у суботу. Так само запрашаю, хто може прийти. На працягу тыдня я буду тут дежурить у касцёле вечером. Кто хочет прийти до споведи, я буду тут до 9 часов вечера. Коли будет святая імша, буду тут знаходиться. Коли ласка, можете знайти меня тут. И во второк меня не будет, а так, ну, покуль
пакуль што так буду, то есть можна паспавядацца, каб у нядзельку ці ў тыя найбліжэйшыя дні да свята ўжо не стаяць у очарадзі ў канфесіянале, хто мае хвіліну часу, прыехаў паспавядацца, паспавядаўся і спакойна, і без камуніі, толькі споведь, толькі чыста споведь. Чыста споведь. Калі ласка, запрашаю. Калі каму трэба паспавядаць кагосьці, хто хоча, таксама можна запісвацца, паспавядаем. Хачу згадаць яшчэ, што астальныя распарадак дня, як калі будзе святая імша, будзе вывешаны у нас на выхадзе і таксама на чаце. Будзе святая імша, калі ў які дзень. А яшчэ імшаба ёсць, яшчэ такая сайт есть, можно найти парафии святого Казимира, Столбцы, и можно найти там тоже, коли есть святая имша, коли ласка. Что тычыцца сакраменту бежмавання, пока вось на гэтым, учора в суботу не было, наступную суботу не будзе, а там будзе далей ксёндз Кірыл весці катэхезу да сакраменту бежмавання о 18 гадзіне у суботу. І вось у парафіі аб'яўлены акцыя «Дары, добро і міласэрнасць». Запрашаем да ўдзелу ўсіх людзей з добрым сэрцам. Як і ў мінулы год аб'яўлены конкурс малюнкаў. Сёлета тэма «Чакаю цябе, добры Божа». Запрашаем дзяцей праявіць фантазію. Малюнкі можна пакінаць у ларку і прыносіць у закрыстую. Таксама ў ларку ёсць новы нумар часопіса журнала «Аве Марія». Можна набыць яго. Ёсць часопіс «Наша вера» і іншая літаратура. Я хочу падзякаваць вам за ахвяраванні на працы, якія мы вядзём таксама і ў касцёле. То есть, можа, і кажуць, як в этом кажа, прац не відаць, але яны ёсць. Ведаеце, вось, напрыклад, робяць этот вялікі наш этот вітраж, ну, так, долга, правда, яго робяць, ну, кажуць, што гэта яшчэ скубы, гэта яшчэ быстра. Вот, ну, абяцаюць да Божага нараджэння, 16 числа уже просяць паставіць леса, рыштаванні тут, каб павесіць гэты вітраж. Ён робіцца, то яго трэба разлічвацца троху, але, но, на жаль, мы тоже шмат ёсць сродкаў ідзе вось на тыя працы, якія мы вядзём пры касцёле. Хоць пры касцёле старым, там, як кажуць, можа на работу, так, асоба нашы парафіяне шмат памагаюць. Я карыстаюся вельмі мала іншымі так рабочымі, але ёсць, карыстаемся, за гэта рабілі, там вось і выкладвалі вось вокна, разбураныя, выкладвалі аркі, гэтыя ўсе вельмі тоже каштоўная такая праца, вось за тыя аркі, толькі за окна, вось недзе пашло, зараз скажу вам точно, на 3, так, каля 4000 толькі беларускіх рублей трэба было аддаць за эту працу, за іншым там таксама былі. Ну, я дзякую, што парафіяне прыходзілі, каб я сабе прадстаўляю, каб парафіянаў не было, сколькі бы грошай пашло, што это не ў сказкі сказаць, не пером апісаць, але тое, што парафіяне прыходзілі, што рабілі вось гэта, што столькі залівання было гэтага ўсяго, на матэрыялы столькі мы прыйшлося, але ўсё гэта дзякую вам шчырае. А за гэта ўсё я таксама стараюся там для парафіі, каб дзесьці знайсці ахвярадаўцаў, каб мы маглі, каб мы вось і для парафіі было, і кажуць, это моя. Ну, хоць этот касцёл тоже не мой, гэта там не мой касцёл, належыць да парафіі, належыць да столбцаў. Это мы павінны тоже ведаць. Вось, ну, сумесна мы гэта робім, сумесна для добра і для Бога, гэта нам патрэбна, нам, вернікам, нам, католікам, гэта патрэбна вельмі. Дзякую вам яшчэ раз, хачу, нехай Бог благаслаўляе за ваши ахвяраванні, за вашу дапамогу, это ўсё вельмі важна. Я прашу, можа, з аўторка, хто там прыйсці, там троху памагчы, там есть немного працы, але буду вельмі ўдзячны, калі хто прыйдзе папрацаваць. А зараз прыміце Божае благаслаўленне.
А завтра, хто хоче прийти на годину ласки, від 12 до часу, може прийти до костьола, може так само і вдома молитися, як хоче так. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог Усемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Ідіть у супокої Христа. Поміяні наш чудотворця, став причини оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш одліга міроши. Поміяні наш чудотворця, став причини оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш одліга міроши. Поміяні наш чудотворця, став причини оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш одліга міроши. Боже, а Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугаў Твоїх, які побожним євангельським життям і отданим служенням поширали сярод братов і сестер познання ім'я Твоего святого, обвящаючи Слово Твое і уділяючи святые сакраменти. Одари ласка і хвали алтара слугу Твоєго отця Фабіяна, заступника Стовпецького, який своєю опікою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу отчину від нападків злого духа. Прес Христа, Пана нашого. Амінь.